русалка. Збирала одна жанчына ў лесе грибы. Хадзіла яна, хадзіла, раптам бачыць, вісіць на дрэве вялікі кавалак бярозавай кары, падобны на калыску. Падышла бліжай, зазірнула всередину калыску, а в ёй ляжыць голае дзіцятка. Шкада стала жанчыне дзіця. Адвязала яна свой фартух і прыкрыла малое. А самой уже было не до грибов. Крутится поблизу ад немаўлятка і все думае, чье гэта дзіця, як яно сюды утрапіла. Чуе себе за спиною: «Почакай, кабетка!» Адвярнулася, бачыць, за ёй бяжыць голая маладзіца з распушчанымі валасамі. Тут бы кожны здагадаўся, што гэта была русалка. Спалохалася жанчына, пачала ўцякаць, але не паспела. Русалка дагнала яе і крыкнула: «Кабетка, кабетка, спор тебе ў руки!» Спалохалася жанчына і вярнулася да хаты. І з таго часу пачала працаваць, што ўсе дзіўляліся, адкуль у яе столькі бяруцца сілы.